Гэты адукацыйны інтэнсіў распрацаваны спецыяльна для актыўных грамадзян, гатовых браць ініцыятыву ў свае рукі. Галоўная фішка курса – ніякай сумнай тэорыі. Удзельнікаў не проста вучаць пісаць заяўкі на гранты і субсідыі. Іх вучаць галоўнаму – бачыць рэальныя жывыя праблемы сваіх рэгіёнаў, якія патрабуюць неадкладнага рашэння. Сегодня мы проводим в новом формате. Мы пригласили представителей комитетов и управления Гомельского областного исполнительного комитета, чтобы обсудить и различные вопросы нового в законодательстве, по работе с обращениями граждан, по земельным вопросам, чтобы найти точки соприкосновения для реализации новых проектов. За 2 папярэднія гады праект даказаў сваю эфектыўнасць. Дзясяткі ініцыятыў выпускнікоў школы ўжо працуюць на месцах. У 3-м сезоне геаграфія і амбіцыі удзельнікаў выраслі. В первую очередь, это возможность изучить начало зарождения гражданской инициативы и последующую реализацию на других территориях. Это, в первую очередь, возможность задать вопросы специалистам областных служб и получить на них компетентные ответы. И, конечно, это возможность общения с коллегами, это обмен опытом по реализации гражданских инициатив. Адукацыйны марафон пройдзе на працягу месяца. За гэты час актывісты пераадолююць ад сырых ідэй да гатовых бізнес-планаў. А першыя вынікі працы школы рэгіянальнага развіцця жыхары абласцей убачаць ужо ў бліжэйшы час, калі лепшыя грамадзянскія ініцыятывы пачнуць увасабляцца ў жыццё.